Выглядае, што на прайшоўшым тыдні ў Беларусі быў прадухілены тэракт, крывавая катастрофа з уцягваннем Беларусі ў вайну. Мэтай быў горад Мазыр, так выглядае. Ну, як яшчэ расцаніць такія рэчы, што ў горад завезлі шмат штучнай крыві, перфатрану. У брыгады хуткай дапамогі прыкамандзіравалі вагнераўцаў, не медыкаў па профілі. Навошта? Контроляваць працэсы. Хацелі карцінку, удар нібыта украінскімі дронамі па Мазыры, негадзяі, бендеровцы напалі, все. Расейцам это выгодно. Сорваць сделку з ЗША, вялікую сделку, вось яна, вось ідуць працэсы. Потым вайнушку развязаць, кантынгенты, значыцца, украінскія да беларускай мяжы, паслабіць кантынгенты на ўсходзе Украіны і ўвогуле скарыстаць сітуацыю як нагоду. Надо помочь братьям беларусам і зноўку ўвесці кантынгенты, взять Беларусь пад стратэгічны кантроль. Карацей, у нас у праекце «Пара» 1 400 000 праглядаў, на рацыі 700 000 праглядаў. Дзіўна, ну улады маглі пра это не ведаць, я маю на ўвазе дыктатара Лукашэнку, а калі ён даведаўся, дым з вушэй, нарада з сілавікамі адна ў панядзелак. Назаўтра зноўку ён выклікаў міністра абароны Хрэніна, яго ж адносяць да этой прарасейскай пятай калоны, якому ён канкрэтна сказаў: глядзі, з кім працуеш, праводзь чысткі. Вот так это прагушала. Іначай ты хутка зляціш. А ён сидзеў з такім выглядам, быццам вось-вось інсульт здарыцца ў яго. Што яшчэ? У самім Мазыры на мінулым тыдні, ну вы гаворыце там, некаторыя лічаць, што тут фейкі пладзіце і все такое. Памянялі кіраўніка райвыканкама, там варушняк быў у гэтым Мазыры, я ведаю просто. Ну спынілі гэты тэракт. Дзякуй Богу. Будьце асцярожныя, могуць быць іншыя правакацыі з боку прарасейскай пятай калоны, якая ў Беларусі губляе глебу пад нагамі.